Чаму Лукашенко рэзка асадзіў караніка, як аблажаўся беларускі шпіён, а таксама у якім страшным месцы будуць жыць мінскія мільянеры. Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко сабачыцца з каранікам і выдумвае новыя байкі. Сёння ён прыляцеў ва Уздзенскі раён глядзець каровак на прадпрыемства Белінтэрген-Агра. Праўда, як толькі Лукашенко вылез з верталёта, то адразу і пачаў скардзіцца. То, что мы плохо разводим скот, это факт. Ну, где-то хуже, где-то лучше, это факт. Разам з Лукашенкам привезли ажно цэлую дэлегацыю. Былі кіраўнік яго адміністрацыі Круты і міністр сельскай гаспадаркі Горлаў і кіраўнік Акадэміі навук Каранік. Ну і таксама старшыня камітэта дзяржкантролю Герасімаў, які традыцыйна трымаўся не столькі з іншымі чыноўнікамі, колькі за спіной Лукашэнкі. Была нават старая гвардыя, намеснік Лукашэнкі па ўсебеларускім народным сходзе Косінец і ягоная даўняя паплечніца Надзея Каткавец, напэўна, самая мемная беларуская чыноўніца. Ім і давялося слухаць новую прыдумку начальніка. Цяпер нечакана высветлілася, што Беларусь – гэта, аказваецца, паўночная краіна. У нас северная страна, страна с рискованным земледелием, но, тем не менее, мы на вершине сельскохозяйственного производства, потому что этот процесс контролируем. Мы не отдаем его даже фермерам на откуп. Ну а з каранікам Лукашенко вырашыў павесці сябе як звычайна, па-хамску. Праўда, вопытны чыноўнік не павёўся на такія правакацыі. Ты в чем видишь вот какую-то изюминку, будущее для сельского хозяйства? Ну, здесь мы сейчас изучаем рационы всех, как бы, Короче, будущего ты пока не видишь. Вижу. Это создание племенного ядра и поэтапное, как бы, распространение наиболее продуктивного поголовья по всей стране. По традыцыі Лукашенку падарылі кароўку. Цяпер вось такая муся джерсійскай пароды будзе жыць на яго падворку. Косинцу не пошла. Чувствует, хороший человек, идет. У Брэст з афіцыйным візітам едзе патрыярх Кірыл, і гэта суправаджаецца нечаканымі мерамі бяспекі. Мясцовым святарам, якія будуць удзельнічаць у супольным богаслужэнні з кіраўніком РПЦ, выставілі патрабаванне прайсці дадатковую праверку. Сярод іншага, брэсцкае духавенства мусіць здаць медыцынскія аналізы. Па якой схеме адбываецца працэдура і якую хваробу шукаюць медыкі, не паведамляецца. Аднак святары адзначаюць, што падчас ранейшых візітаў патрыярха правілы былі прасцейшымі. Цяперашні прыезд патрыярха Кірыла ў Брэст прымеркаваны да дзвюх дат – 85-й гадавіны пачатку Вялікай Атчыннай вайны і дня смерці князя Ўладзіміра. Раніцай 21 чэрвеня адбудзецца літургія ў свята-ўваскрасенскім саборы Брэста, дзе для вернікаў выставяць мошчы таго князя Ўладзіміра. На службу чакаецца прыезд епіскапаў РПЦ з Беларусі, Расіі, Польшчы і Украіны. Пасля, у ноч на 22 чэрвеня, патрыярх Кірыл наведае Брэсцкую крэпасць, дзе правядзе памінальную службу і далучыцца да традыцыйнага мітынгу рэквіема. На Беларуськалі здарылася другая смерць за апошні тыдзень. 11 чэрвеня стала вядома, што ў шахце прадпрыемства загінуў рабочы, а яшчэ двое атрымалі траўмы. Але гэта не адзіная такая бяда. Нядаўна загінуў яшчэ адзін супрацоўнік, 34-гадовы Алексей Чарапок. Але тую трагедыю замаўчалі. Прычым гэты работнік таксама загінуў падчас выканання сваіх працоўных абавязкаў. Алексей працаваў на бярозаўскім рудніку Беларуськаля на падземным участку унутрышахтавага транспарту. Падчас выгрузкі ролікаў для канвеераў яго задавіў пагрузчык. Але ж ніякіх афіцыйных паведамленняў пра гэтую трагедыю не было. Трагедыя ў сям'і міліцыянта. На пажары ў Нароўлі загінулі двое малых дзяцей мясцовага участковага. Яны былі ў гасцях у прабабулі, калі ў доме пачаўся пажар. Жанчына таксама загінула. Яшчэ адзін малы выжыў, але па апошніх навінах быў у рэанімацыі. Прычыны ўзгарання пакуль невядомыя. Цяпер Міністэрства ўнутраных спраў выказала спачуванне старшаму участковаму нараўлянскага РАУС капітану Алексею Полозу ў сувязі з гэтай трагедыяй. У Францыі затрымалі беларуса за шпіянаж і спробу падпалу завода, які вырабляе баявыя дроны.
Завод «Дэлер» у пачатку чэрвеня быў закіданы коктейлямі Молотова, а праз 3 дні грамадзянін Беларусі быў арыштаваны падчас здымак прататыпа беспілотніка. Паведамляецца, што мужчына знаходзіўся каля тэрыторыі завода, пры гэтым ён выкарыстоўваў прасунутае шпіёнскае абсталяванне. Як высветліла следства, затрыманага і раней заўважалі каля сакрэтнага аб'екта, а знятыя матэрыялы ён ужо паспеў адправіць свайму куратару ў Расію. Цяпер парыжская пракуратура выставіла беларусу афіцыйнае абвінавачванне ў зборы і перадачы замежнай дзяржаве звестак, здольных нанесці шкоду фундаментальным інтарэсам Францыі. Па выніку падазраваны беларус быў змешчаны пад варту. З'явіліся новыя сумныя падрабязнасці трагедыі з беларускім аўтобусам у Бранскай вобласці. Па апошніх звестках 44-гадовая жанчына, якая загінула, была цяжарная. У Вікторыі Гарошка ўжо былі 2 дачкі ад першага шлюбу, а цяпер яна зацяжарыла ад беларускага футбольнага трэнера Алексея Гарошкі. Разам з ім і яго камандай жанчына паехала ў адпачынак у расійскі Геленджык і з той паездкі ўжо не вярнулася. У Мінску з'явіўся новы закрыты пасёлак для беларускіх мільянераў, прычым дамы стаяць у страшным месцы, дзе знайшлі парэшткі дзясяткаў забітых людзей. За самыя танныя дамы ў новым закрытым пасёлку Утульны просяць больш за 930 000 $. Гэта двухпавярховыя катэджы плошчай да 271 квадратнага метра з 4 спальнямі, вялікай кухняй-гасцёўняй, тэрасамі і ўласнай лазняй або саунай. Лясны масіў, дзе знаходзіцца той пасёлак, займае тэрыторыю паміж вуліцамі Парніковай, Падлеснай і Анаева. Яшчэ ў савецкія часы гэты лес быў своеасаблівым закрытым светам. Тут знаходзіўся комплекс дач Савета міністраў БССР, а пасля распаду Саюза тут працавалі рэстаран і прыватны дзіцячы садок. Сёння тэрыторыя паступова ператвараецца ў адзін з самых дарагіх кварталаў катэджнай забудовы Мінска. Нягледзячы на блізкасць да праспекта Незалежнасці, Нацыянальнай бібліятэкі і станцыі метро «Усход», квартал, адведзены пад жылы комплекс Утульны, фактычна схаваны ў лесе каля Сцяпянкі. Улетку 2024 года пры будаўніцтве гэтага элітнага квартала былі знойдзены касцяныя чалавечыя парэшткі 75 мужчын і жанчын, а таксама гільзы і асабістыя рэчы забітых. Яны былі перапахаваныя на чыжоўскіх могілках, як ахвяры генацыду беларускага народу ў Вялікай Айчыннай вайне. Пры гэтым ніякіх сведчанняў пра расстрэлы мірных жыхароў у гэтым месцы пракуратура так і не выявіла. У той жа час менавіта гэты лес мясцовыя старажылы называлі адным з месцаў расстрэлу ў часы савецкіх рэпрэсій 30-х гадоў. Рэч у тым, што менавіта ў гэтым раёне знаходзілася дача Лаўрэнція Цанавы, кіраўніка НКВД і органаў дзяржаўнай бяспекі БССР у 30-40-х годах, аднаго з ключавых арганізатараў сталінскага тэрора ў Беларусі. Так што месца злавеснае, але ж пасля знаходкі будаўніцтва спакойна працягнулася, і агулам у гэтым пасёлку будзе каля сотні катэджаў. У продаж ужо паступілі 33 з іх, а пазней там жа вырастуць і 2 шматкватэрныя дамы, дзіцячы садок на 60 месцаў і гандлёвы цэнтр. З гэтай пятніцы, 19 чэрвеня, у Беларусі пачала дзейнічаць адказнасць за дрэнную мабільную сувязь. Адпаведны закон быў падпісаны яшчэ раней, але цяпер мабільных аператараў пачнуць па ім штрафаваць. За няякасную сувязь кампанію, якая прадстаўляе паслугі, могуць пакараць на суму да 45 000 рублёў. У Гомелі падвыпіўшы мужчына напаў на супрацоўніка міліцыі. Сілавікі затрымалі 2 прыяцеляў, якія выпівалі проста на вуліцы. Аднаму з іх такі паварот вельмі не спадабаўся. Спачатку мужчына спрабаваў пнуць аднаго з міліцыянтаў, але не атрымалася. Пазней, ужо на ганку аддзялення міліцыі, затрыманы паставіў падножку аднаму з сілавікоў. І на гэты раз паспяхова. Той упаў і пашкодзіў калена. Праўда, наступствы былі вельмі сур'ёзнымі. За знаходжанне ў нецвярозым стане ў грамадскім месцы і абразы ў адрас міліцыянтаў затрыманы апынуўся ў изолятары на 8 сутак і быў аштрафаваны на 20 базавых велічынь. А пасля яго перавялі ў СІЗА, бо за тую падножку на мужчыну завялі крыміналку, як за гвалт у дачыненні да супрацоўніка міліцыі. Вырак быў суровым – 2,5 гады калоніі узмоцненага рэжыму і 300 рублёў кампенсацыі маральнай шкоды пабітаму сілавіку. Генпракуратура Беларусі пахвалілася новымі маштабнымі затрыманнямі.
За апошні час прокуроры завялі ажно 12 крымінальных спраў у сферы будаўніцтва. Усе яны звязаныя з карупцыяй, якую ўжо 3 дзесяцігоддзі беспаспяхова перамагае і не можа перамагчы Лукашенка. Крыміналкі тычацца дачы і атрыманні хабараў, а таксама крадзяжоў шляхам злоўжывання службовымі паўнамоцтвамі. Колькасць затрыманых не агучваецца, але вядома, што сярод фігурантаў ёсць як камерсанты, якія давалі хабар, так і дзяржаўныя служачыя, якія бралі тыя грошы. Як піша выданне «Бюро», прэзідэнцкі спартыўны клуб, які ўзначальвае Дмітрий Лукашенко, валодае базай адпачынку «Вячоркі» ў Раўбічах. Але самае цікавае тут, што нават за такі адпачынак у Беларусі адказвае сілавік. Бо тымі вячоркамі займаецца асобная фірма «Фанспорт», якая належыць прэзідэнцкаму спартыўнаму клубу. Дырэктар «Фанспорта» Юрый Чахоўскі, які ў нулявых быў вайскоўцам службы бяспекі Лукашэнкі. У 2004 годзе Чахоўскі нават атрымаў медаль за бездакорную службу першай ступені. Такая ўзнагарода прысуджаецца асабіста Александрам Лукашэнкам, вайскоўцам і сілавікам за 20 год самаахвярнай і безупыннай службы. Праўда, зарабляць грошы былы ахоўнік Лукашэнкі умее не вельмі. Калі глядзець на фінансавую справаздачнасць «Фанспорта», то прыбытку там няма. У 2024 годзе страты склалі 142 тысячи рублёў, а ў 2025 годзе ажно 411 тысяч. Мінчанка зрабіла сабе такі падарунак на дзень народзінаў, што цяпер яе чакае суд і можа нават турма. 51-гадовая жанчына прыехала да заводчыцы купляць шчанюкоў пароды чихуахуа. Выбраўшы сабак, госця паклала іх у пераноску і пачала сыходзіць. Яна паабяцала прынесці грошы з аўтамабіля, аднак, апынуўшыся на вуліцы, збегла разам са скрадзенымі шчанюкамі. Прыбылыя на выклік міліцыянты аператыўна затрымалі выкрадальніцу. Жанчына паведаміла ім, што такім чынам хацела зрабіць сабе падарунак на дзень нараджэння. Па выніку шчанюкоў вярнулі гаспадыні, а на імянінніцу завялі крымінальную справу за крадзеж. Апошнім часам усё больш беларускіх падлеткаў становяцца ахвярамі тэлефонных махляроў. Але цяпер у адной схеме аферысты выкарысталі адразу 4 малых. 13-гадовую жыхарку Мінска падманулі па схеме са знаёмствам у інтэрнэце і адпраўкай геалакацыі. Пасля махлярка пад выглядам супрацоўніцы следчага камітэта запалохала школьніцу і пагрозамі вымусіла яе дастаць з тайніка бацькоўскія зберажэнні і перадаць іх незнаёмаму 15-гадоваму хлопцу. Ён выконваў ролю кур'ера Нацбанка. У сваю чаргу той малады чалавек таксама стаў ахвярай махляроў. Дадаўшы да перададзенай пацярпелай сумы грошы сваіх бацькоў, ён адвёз іх іншай 13-гадовай супрацоўніцы банка, нібыта для дэкларавання. Тая, у сваю чаргу, дапоўніўшы змесціва пасылкі канвертам ад яшчэ адной 14-гадовай школьніцы і наяўнымі з бацькоўскага сейфа, адвезла заплечнік ва ўмоўленае месца. Такім чынам, агульная сума склала 80 тысяч беларускіх рублёў, а спалоханыя падлеткі ўвесь час знаходзіліся на сувязі са зламыснікамі і верылі, што дапамагаюць сваім сем'ям выратаваць грошы. Па выніку, праўда, выйшла ўсё якраз наадварот. Вось такія навіны. Нагадваем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць. Стаўце свае лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. Ну і, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.